І атмосфера вельмі дакладна перададзена ў гэтых фільмах. Мы таксама былі ўзімку, это вельмі чароўная атмасфера. І што самае цікавае, мясцовы жыхар, да якога мы падышлі, ён сказаў, што ён вучыўся з чэшскага фільма. І дакладна нам сказаў, што ўжо ніякай хаты не засталося. Хаця мы хацелі яе знайсці паглядзець. Напэўна, гэта была такая канспіралогія, каб гарадскія не дазналіся, не разбурылі чаго. Высветлілася, што там музей, гэта выдатна. І увогуле першы, я так разумею, хто пачаў ушаноўваць памяць пра Чэслава Немана, гэта былі менавіта мясцовыя ксяндзы з новых Васілішак і старых Васілішак. Напрыканцы фільма была такая чорная мемарыяльная шыльда. Яна вісіць менавіта ў тым касцёле ў старых Васілішках, які быў там чырвоны з двума вежамі. Там висит мемориальная шильда, где написано, что Чэслав Неман великий музыка, композитор и так далее. Ён у гэтым касцёле граў на аргане и спяваў у хоры. А у новых Васілішках там стоит камень імя Чэслава Немана. Меморіал. Ну и не секрет, что Чэслав Неман проявил себя ў самых розных іпастасях. Пачынаў як вясковы музыка, пад гітару, пад гармонік, з мясцовымі дзяўчатамі, выконваў, наколькі ведаю, і расійскі фальклор, і нейкія, можа, савецкія песні. Потым, калі пераехаў у Польшчу, выявіў сябе як аўтар такіх папулярных хітоў, стылю бig-бит, вельмі такіх эстрадных, гітарных. У 70-х гадоў ён вельмі сур'ёзна заняўся менавіта арт-рокам, прог-рокам, такімі эксперыментамі з інструментальнай музыкай. Прыкладна такімі. Ён таксама быў электроншчык, это ўжо 80-х. Ён быў мастак, і цікавіўся і джазам, і граў джаз, сабраў вялікую калекцыю этнічнай музыкі. Ну і мы хацелі прысвяціць нашу кампазіцыю ягонай такой іпастасі, як джазавага авангардыста. На плытцы 71-го году есть такая композиция, такая практично без слова, «Реквием Ван Гогу». Ну, наколькі нам удастся яе паўтарыць, я не ведаю, але склад приблизно такі ж. Тоді ми починаємо. Василь, давай.
Гэта гралі Алеся Машка, Роман Ярыш, Василь Панкратов.